У Менску пачаўся так званы ўсебеларускі народны сход, сёмы па ліку ў гісторыі незалежнасці Беларусі. Гэты орган, у які няма прамых выбарах, атрымаў пашыраныя паўнамоцтвы. Ён нават можа зняць з пасады самога Лукашэнку. Зрэшты, ён таксама ўжо сёння выступіў. Пра першы дзень гэтага мерапрыемства сёння мы пагаворым у «Піку на свабодзе». Мой сённяшні гость, кіраўнік НАУ і прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень, вітаю вас. Спадар Павел, дзеля чаго, на вашу думку, Лукашенко сабраў гэту 1000 з нечым дэлегатаў, яшчэ 700 гасцей, і як гэта ўвогуле ўсё можа паўплываць на працэсы ў Беларусі? Я думаю, што трэба пачаць з вельмі нечаканай навіны, якую мы пачулі сёння з вуснаў дэлегатаў, так званых дэлегатаў Усебеларускага народнага сходу. Яна настолькі нечаканая, што нават і цяжка прамовіць. Аказваецца, па прапанове дэлегата Усебеларускага народнага сходу старшынёй Усебеларускага народнага сходу прапанавана абраць Александра Лукашэнку. Ну, гэта, конечно, жарт. Зразумела, што і так было ясна, што менавіта Лукашенко будзе ўзначальваць усебеларускі народны сход, які жа ён сам стварыў, прыдумаў і сабраў. Трэба паглядзець у гісторыю гэтага сходу. Ён быў яшчэ ініцыяваны ў 90-е годы, ў першыя гады яго праўлення. Для яго гэта фактычна вяртанне ў часы сваёй маладосці, у часы камуністычнай партыі Савецкага Саюзу. Было гэта прыдумана, мне падаецца, Владзімірам Заметалінам, тады, калі ён працаваў і намеснікам кіраўніка адміністрацыі, можа, на іншых пасадах. І менавіта гэты орган ён выкарыстоўвае дзеля таго, каб праводзіць свае шматгадзінныя выступы, маналогі, звяртаючыся да беларускага грамадства. І гэта ён выкарыстоўвае. Зараз ён надаў яму канстытуцыйныя функцыі, хаця калі уважліва, вось я як юрыст паглядзеў закон, які рэгулюе дзейнасць так званага Усебеларускага народнага сходу, то тут фактычна мы бачым надбудову трэцюю палату парламента. Ёсць у Лукашэнкі палата прадстаўнікоў, ёсць у яго Савет Рэспублікі і яшчэ з'явіўся Усебеларускі народны сход. Гэта унікальная для Еўропы гісторыя, калі ў краіне ёсць 3 палаты парламента. Трэцяя палата, якая збірацца будзе кожны год, раз на год, і таксама будзе мець нейкія псеўдазаканадаўчыя функцыі ці функцыі заканадаўчай ініцыятывы. Менавіта, а дзеля чаго? Глядзіце, бо цяпер надалі гэты канстытуцыйны статус, як вы кажаце, і прапаганда паўсюль падкрэслівае, што раней нацыянальны або народны сход меў такі рэкамендацыйны характар, а зараз нібыта будзе такім ужо сапраўды законным. А гэта зноў-такі гісторыя яшчэ некалькі гадоў таму назад, калі мы памятаем 2020 год і яго сустрэчы з Пуціным, тады ўсе інфарматары, усе інсайды, якія траплялі па выніках гэтых сустрэч, казалі аб тым, што Пуцін патрабаваў ад Лукашэнкі пайсці на транзіт улады. І Лукашенко прыдумаў гэтую схему, надаць статус канстытуцыйнага органа Усебеларускаму народнаму сходу, увесці пасаду старшыні Усебеларускага народнага сходу, які нібы становіцца панад прэзідэнтам, у нейкай ступені. Ён планаваў, я думаю, закласці туды значна больш паўнамоцтваў кантроля над дзяржавой і кіравання дзяржавы ў параўнанні з тымі паўнамоцтвамі, якія мае пасада прэзідэнта, якую ён узурпаваў на сённяшні дзень. Але калі ўжо шоў час, калі ён пайшоў на масавыя рэпрэсіі, калі ён стаў карысным Пуціну ў вайне супраць Украіны, і ён зразумеў, што ўжо няма такога моцнага выкліку з боку Крамля пайсці на транзіт улады, ён, я думаю, пайшоў на змяншэнне паўнамоцтваў Усебеларускага народнага сходу. Але адмовіцца ад гэтай ідэі ён ужо не змог, бо сказаў, як кажуць, А, трэба і казаць і Б. І вось мы бачым сёння штосьці абсалютна незразумелая бюрократычная надстройка, якая будзе выпампоўваць вялікія грошы. Дарэчы, вельмі цікавая гісторыя. Раней Усебеларускія народныя сходы, калі праходзілі 2 дні, то дэлегаты так званыя прыязджалі напярэдадні вечарам, начавалі 2 ночы ў гатэлях. Бачыце, што сёння Лукашенко пачаў сход у 12 гадзін, каб з абласных гарадоў маглі даехаць до 12 гадзін, каб патраціць менш сродкаў. Падарункі таксама, якія атрымліваюць так званыя дэлегаты, яны больш сціплыя. Бачна, што у Лукашэнкі на гэтае свята значна менш сродкаў.
Вы таксама прымалі ўдзел у ранейшых сходах, вы пра гэта ўжо самі расказвалі, а тады навошта патрэбныя былі гэтыя УНС, калі па сутнасці яго ўлада была дастаткова стабільная. Гэта зараз пасля 20-го года незразумела, што адбываецца. А тады ніхто яму пагрозы вялікай не ўяўляў. Ну, яшчэ раз, ён выкарыстоўвае гэта як трыбуну. Ну, прабачце, але яго ёсць усе каналы афіцыйныя, ён можа там бясконца выступаць. Ну, ведаеце, калі была пандэмія, я памятаю, што мы купалаўцамі играли спектакли на запись, на відеозапіс для архіваў, прабачце, што параўноўваю, на пустую залу. І калі ўсё ж таки артыст выступае на пустую залу, ну гэта даволі цяжка і складана. Не параўноўваючы з купалаўскім тэатрам, бо гэта не вартая асоба, як параўноўваць увогуле са сферай культуры, але Лукашенко выступае ў тэлевізары ці выступае перад вялікай грамадой, якую ён сабраў, якая, разумее, будзе яму ківаць галавой, ну хтосьці будзе спаць па дарозе, якая будзе стоячы пазней яго вітаць апладысментамі і стоячы развітвацца апладысментамі. Вось яму патрэбны гэты эмацыйны зарад, яму патрэбны гэтай тысячы чалавек, якія сядзяць у зале, слухаюць, баяцца слова мовіць, баяцца кашлянуць, баяцца штосьці зрабіць. Яму гэта вось эмацыйная сувязь такая з залай патрэбна. Ён такі аратар а-ля Фідель Кастра, ён менавіта любіць вельмі доўгія гадзінныя прамовы. І ён выкарыстоўвае гэта як трыбуну, як інструмент. Чисто тэхнічнае пытанне. Вось пасля яго выступу там адбылося вельмі хуткае экспрэс-галасаванне за рэгламент. І гэта выглядала так, што задалі пытанне і праз некалькі мгненняў сказалі так, зацвердзілі. Скажыце, а як гэта можна там сядзець 1100 дэлегатаў ці 1160? Як гэта можна падлічыць? Як это ўсё тэхнічна адбываецца? Чаго мы не ведаем? Ну, па-першае, усе рашэнні рыхтуюцца раней. Калі гэта рашэнне тычыцца канкрэтных міністэрстваў, і калі яны згрупаваны ў адно агульнае рашэнне, але кампетэнцыя перакрыжоўваецца некалькімі міністэрствамі, яно ўзгадняецца. Пазней у Савеце міністраў. У Савеце міністраў праходзяць арганізацыйныя камітэты, дзе абмяркоўваюцца ўсе гэты рашэнні, пазней накіроўваюцца ў адміністрацыю Лукашэнкі. Зараз за гэта адказвае Максім Рыжынкоў, першы намеснік кіраўніка адміністрацыі, і пазней дакладаюцца Лукашэнкі. Ён зацвярджае гэта сваёй візай, і ўсе рашэнні ўжо прыняты да таго, як адбудзецца гэтае паседжанне. Мы ж разумеем, што гэта ўсё гульня на публіку, гэта ўсё з'езды КПСС, там не можа быць іншае меркаванне. Усе рашэнні падрыхтаваны, прапісаны, і таму галасаванне носіць абсалютна фармальны характар. Кожны атрымлівае свой мандат, такі дакумент, там, ламініраваны, які ён, я не ведаю, не бачу трансляцыю, я разумею, там падымаюць хутчэй за ўсё рукі, і вось галасаванне адбылося. Там же не трэба нават сістэму нейкую камп'ютарную ўключаць. Так менавіта, як цяжка, як там можна падлічыць за 2 ці 3 секунды, што прагаласавала 1100 А што лічыць? Ну ніхто ж супраць не падыме. Нават устрымацца ніхто не дазволіць сабе падняць. Дарэчы, а вы з такім не сустракаліся там на сходзе, каб хтосьці? Ніколі. Не, абсалютна. Гэта нереалістычная гісторыя. Там не адбывалася дыскусіі, там могуць быць пытанні да Лукашэнкі, якія загадзя спланаваны, яны распісваюцца, і кожны ведае, што павінен запытаць у дыктатара, якое пытанне паставіць. А ён, адпаведна, мае нават тэзісы падрыхтаваны для адказу. Ну, шчыра кажучы, ён не вельмі часта гэтых тэзісаў прытрымліваецца, таму і шмат ён гаворыць лішняга, да, падчас сваіх выступаў, але гэта загадзя ўсё рыхтуецца. Ну, але ці вы самі бачыце некую інтрыгу ў гэтым сходзе? Таму што ўся гэта абалонка эмацыйная на працягу некалькіх месяцаў, напампоўванне ў прапагандыстаў, нібыта зараз нешта выбухне проста і стане новы свет, новая Беларусь. Ну, тут нават аналітыкі ў нашай камандзе, Народным антыкрызісным управленні, кажуць, што магчыма, што Лукашенко аб'явіць аб выбарах, якіх ён будзе прымаць удзел. Я не ведаю, паглядзім, пабачым, яшчэ адзін дзень перад намі, ці прыме такое рашэнне Лукашенко. Гэта магло бы знянацку паставіць сітуацыю, бо не дэмакратычныя сілы не падрыхтаваны да таго, калі б Лукашенко, напрыклад, праз 3 месяцы правёў бы выбары ў Беларусі альбо перапрызначэнне сваё на гэтую пасаду, на гэта не падрыхтаваны дэмакратычны свет. Лукашэнкі трэба абнаўленне мандата, бо гэта дае яму нейкі фармальны повод пачаць камунікацыю з заходнім светам дзеля таго, каб дабівацца свайго прызнання. Калі ён выбудаваў таталітарную сістэму кіравання ў дзяржавы, калі няма незалежных сродкаў масавай інфармацыі, няма апазіцыйных партый, няма ўвогуле апазіцыйных палітыкаў, бо яны ўсе сядзяць у турмах альбо знаходзяцца за мяжой, калі ніхто ўвогуле супярэчанне выказваць не будзе, у такой цішыні можна і правесці выбары і сказаць: ну ўсё, слухайце, тут же ж няма супраціву, значыць
што ўсе мяне падтрымліваюць. Зноў 80 плюс процентаў, а з Пуціным ён можа пайсці ў спаборніцтва і напісаць там сябе 88%. І давайте мяне прызнаваць. Таму вось гэта магло бы быць інтрыгай. Паглядзім, пабачым. Інтрыгай не стала, што ён стаў старшынёй. Інтрыгай можа быць, хто стане намеснікамі старшыні Усебеларускага народнага сходу. Бо у гісторыі сучаснай Беларусі пры Лукашэнкі ніколі не было ніводнага намесніка. Не было пасады віцэ-прэзідэнта. Ні ў якай структуры. Лукашенко, ну, ён не ведаю, ці ўзначаліў ён нейкія яшчэ структуры. Ніколі ў яго намеснікаў не было. А тут яны з'яўляюцца. Ці гэтыя асобы, якія мы пабачым, сапраўды могуць быць тэарэтычна тымі асобамі, якія ў перспектывы маглі бы яго змяніць на пасадзе, калі яго будзе зусім дрэнна са здароўем, ці ён будзе рыхтаваць замену на час свайго адыходу ў іншы свет, альбо гэта будуць фармальныя асобы, ну, накшталт Ермаковай, да? Там кажуць, што Ермакова прапанавана ў склад прэзідыума Усебеларускага народнага сходу. Ну, Ермакова, напэўна, не будзе кандыдатам на замену Лукашэнкі. Вось гэта становіцца нейкай інтрыгай. Ці пойдзе ён на такі варыянт? Але ён чалавек баязлівы, ён вельмі баіцца згубіць самае галоўнае – уладу ў Беларусі. Ведь што яго цікавіць? Толькі адно – улада. Скажите, ласка, вот завтра адбудзецца галасаванне і дыскусіі, ну так яны прынамсі былі абвешчаны пра ваенную дактрыну, новую канцэпцыю нацыянальнай бяспекі. Ці штосьці гэта кардынальна мяняе, ці гэта проста паказушныя дакументы? Па-першае, военная доктрина была прынята ў 2021 годзе паміж Беларусью і Россией. Пасля падпісання гэтай доктрины Путиным і Лукашенком, яны по зуму подписывали, Путин у Москве, ён у Мінску. Праз месяц увайшлі расійскія войскі, і праз месяц пачалася вайна, калі з тэрыторыі Беларусі укрочылі на тэрыторыю Украіны расійскія войскі. Таму мы думаем, што, я думаю, што не беспадстаўна, што гэта военная доктрина будзе ў развіццё той дактрыны, якая падпісана паміж Расіяй і Беларусі. Там акрэсліваецца, што Расія, зразумела, будзе галоўным стратэгічным саюзнікам у военнай сферы для Рэспублікі Беларусь. Там упершыню будзе завадзіцца падыход, не ведаю, ці так гэта будзе прапісана, але такія нават публічныя выступы былі ад тых, хто распрацоўваў гэту военную дактрыну недружалюбных краінаў. У якасці недружалюбных краінаў яны разглядаюць суседзяў, гэта Польша, Літва, Латвія і Украіна, за выключэннем, зразумела, Российской Федерации. Недружелюбными для іх з'яўляюцца міжнародныя фінансавыя арганізацыі. Там нават шла гаворка про трансгранічныя карпорацыі, якія нібы павінны фінансаваць стварэнне баявых дыверсійных падраздзяленняў на тэрыторыі Беларусі для змены ўлады ў Беларусі. Так што яны гэта ўсё прапісваюць. У новай дактрыне з'явіцца і пытанне ядернай зброі. Я думаю, што вось гэта будзе, можа, нейкай навіной, хаця практычна, я думаю, што мы уже можем прагназаваць, што гэта ўсё будзе прапісана. Ці гэта будзе элементам падрыхтоўкі да большага ўключэння Беларусі ў падтрымку Расійскай Федэрацыі? Так, напэўна. Ці дае на падставы для магчымага выкарыстання тэрыторыі паўторна для Расійскай Федэрацыі? Так. Лукашенко сёння, тое, што мне удалося пачуць, казаў пра чорнае, ён спрабаваў называць белым. Ён кажа, што вось мігранты паміраюць на мяжы, а іх выкідваюць, іх забіваюць на тэрыторыі памежных краінаў. Хто арганізаваў міграцыйны крызіс у 2021 годзе? Хто самалётамі звозіў іх у Беларусь? Хто выдаваў візы нелегальных мігрантаў? З якімі візамі, менавіта з беларускамі, затрымліваюць іх на тэрыторыі Еўрапейскага Саюза? Чаму узброеныя сілы НАТО будуюць военныя аб'екты каля мяжы з Беларусю? Таму, што Беларусь прадставіла тэрыторыю для агрэсіі супраць Украіны. Таму, што вайшла 100-тысячная групоўка расійскіх войскаў на тэрыторыю Беларусі. І зразумела, што краіны НАТО разглядаюць гэта пагрозу. Чаму ён кажа, што яны будуюць там гэтыя бетонныя узмацнення каля мяжы, а не кажа пра тое, што ён ужо збудаваў так званы узмацняльныя раёны, укрепраёны у Гомельскай вобласці, у Брэсцкай вобласці, і паддаў даручэнне будаваць у Гродзенскай вобласці. І гэта ўсё публічна вядома. Чаму ён не кажа пра тое, што не бесперапынна на працягу 2 гадоў ідуць ваенныя вучэнні, што пабудаваны супрацьпаветраныя базы, базы ВВС у Лунінецкім раёне Брэсцкай вобласці, у Зябраўцы у Гомельскай вобласці, разбудавана база ў Барановічах, створаны сумесныя баявыя вучэбныя цэнтры з Расійскай Федэрацыі ў Гродна,
ПВО, і ў Барановичах, у Мачулішах разбудоўваецца военная база. Чаму ён не кажа про тое, што ён увёў тактычную ядерную зброю на тэрыторыю Беларусі? І сёння, вось і учора у Польшы дыскусія наконт магчымасці пашырэння праграмы Nuclear Sharing на тэрыторыю Польшы. Гэта праграма, якая прадугледжвае перадачу тактычных ядерных боезарядаў на тэрыторыю краінаў членаў НАТО. У гэтай праграме ўжо удзельнічаюць, напрыклад, Германія, Італія, Бельгія, Турция, Нидерланды. І зараз стае пытанне, ці Польшы уваходзіць гэту праграму і не. Тут ідзе дыскусія. Так. Але чаму дыскусія ідзе? Таму што Лукашенко прыняў рашэнне размясціць тактычную ядерную зброю ў Беларусі. Ён фактычна ўжо з донара бяспекі, калі Беларусь заўсёды хвалілася, я ўсё ж таки дыпламат са стажам, хваліліся, мы жа донар бяспекі, мы тут ствараем такую зону, дзе вось сапраўды ўсё бяспечна. Ён же стварыў Беларусь як не рызыку для бяспекі, а як фактор, які дестабілізуе сітуацыю ў рэгіёне. Таму што все, што ён сёння казаў, гэта абсалютная хлусня. Гэта казаць на чорнае, белае. Гэта самы хлуслівы ў беларускай палітыкі чалавек. Я хацеў яшчэ вярнуцца на імгненне да гэтага ўсебеларускага сходу, бо вельмі шмат хто казаў аб тым, што, магчыма, гэта стане такім інструментам, і вы пра гэта ўзгадалі, такой, як быццам бы, транзіту улады. І законы прымаліся, і таксама будуецца гэты дом у старшыні ўсебеларускага народнага сходу, там нейкі фонд таксама асобны. І на вашу думку, ці сапраўды вось тое, што мы бачым зараз, вось падрыхтоўка і тое, як пачалося, можа неяк сведчыць аб тым, што ён паступова будзе сыходзіць у гэты бок усебеларускага сходу, а там прэзідэнта аддаць каму-небудзь. Тым больш усебеларускі народны сход мае права адклікаць прэзідэнта. Ён мае права, але зноў жа такі гэта нереалістычны сцэнарый. Ну што мы сабе уяўляем, што 1200 ці там 1165 дэлегатаў, якія сабраны па загаду Лукашэнкі, паставіць пытанне адклікаць яго, гэта абсалютна нереалістычная гісторыя. Я думаю, што калі казаць пра гэты транзітны перыяд, хутчэй за ўсё Лукашенко разглядае яго на момант крытычнага стану свайго здароўя, калі ён не зможа функцыянальна кожны дзень выконваць тыя абавязкі, якія ён узурпаваў у нашай краіне. Бо я не ўяўляю сабе Лукашэнку, які адмовіцца ад кантроля над узброенымі сіламі, над Міністэрствам унутраных справаў, КДБ. А усебеларускі народны сход і старшыня прэзідыума усебеларускага народнага схода не мае такіх функцый. Ён аддасць іх камусьці? Наўрад ці. Таму першы варыянт, Лукашенко будзе займаць гэтыя две пасады адначасова. Другі варыянт, які мы маглі бы тэарэтычна разглядаць, гэта падрыхтоўка сменшчыка, і мы можам яго патэнцыйна пабачыць у якасці аднаго з намеснікаў. Дарэчы, намеснікаў ён таксама прапісаў вельмі хітра формулу. Яны не будуць выконваць яго абавязкі старшыні прэзідыума, калі ён адсутнічае. Ён можа толькі даручыць выкананне часткі абавязкаў. Ну а трэці варыянт гэта калі можа тэарэтычна з'явіцца хтосьці з яго блізкага атачэння. Блізкае атачэнне, каму ён можа давяраць, гэта аднаму з сыноў. Хто сын? Гэта толькі Віктор патэнцыйна. Хаця, як мы ведаем, Віктор не вельмі так і рвецца да гэтай улады, ён хутчэй бізнесмен, гэта адзін таксама самых багатых беларусаў у нашай краіне, але які накраў, конечно, грошаў ад беларусаў. Але гэты чалавек, каб захаваць свой бізнес, можа калісьці пагадзіцца з прапановай бацькі. Але гэта прапанова, я кажу зноў жа такі, гэта апошні варыянт, калі Лукашенко не зможа па стану фізічнага здароўя выконваць свае функцыі, кантраляваць так, як ён кантралюе на сённяшні дзень. І апошняе пытанне. А ці бачыце вы сярод тых людзей, якія там збіраюцца, якія стануць намеснікамі, асобу, которая сапраўды была б здольная, паводле, натуральна, узору Лукашэнкі, замяніць яго, якой бы ён тэарэтычна мог перадаць гэту ўладу, і калі б гэта не былі натуральныя ягоныя сыны? Ну, я зноў вяртаюся, што я не думаю, што Лукашенко можа камусьці давяраць. Гэта той чалавек, які давярае, можа, толькі самому сабе. Ён не перадаверыць камусьці уладу.
ён не створыць для сябе рызыкі, калі ўзнікне паўторна 2020 год, што гэта асоба можа стаць супраць яго і скінуць яго з улады. Таму там і няма сістэмы выбудаванай перадачы нейкіх паўнамоцтваў кіруючых у прэзідыуме Усебеларускага народнага сходу. Гэта першы блок, які ён ставіць. Дарэчы, тут пытанне ўзнікае, а як гэта будзе суадносіцца з Саветам бяспекі? Гэта трэба таксама паглядзець, бо там прапісаны таксама формулы, калі, напрыклад, узнікае на першых ролях старшыня Савета Рэспублікі, тая ж Качанова, якая ўзнікла. Савет бяспекі, ён таксама 10 прыблізны склад 15, там 20 асобаў. І прэзідыум Усебеларускага народнага сходу таксама 15 асобаў. Трэба будзе параўнаць гэтыя склады, наколькі яны перакрыжоўваюцца. Таму на сённяшні дзень я не бачу вакол Лукашэнкі асобу, якой ён мог бы даверыць тыя функцыі, якія ён выконвае сёння. Адзіны хто? Гэта старэйшы сын Віктор. Ну, паглядзім, пабачым, можа штосьці заўтра нам адкрыецца. Дзякуй вялікі, спадар Павел. Я нагадаю нашым гледачам, што сёння маім госцем быў кіраўнік НАО і прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка. А для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Вы глядзелі «Пік на свабодзе». Дзякуй за тое, што былі з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай.